Вітаю вас у эфіры «Мясцовы час». У нашай праграме «Падзеі і людзі», жыхары паўночнага рэгіёна. Тыя, хто працуе ў аграпрамысловым комплексе і займаецца бізнесам, хто лечыць, вучыць і робіць сваю малую радзіму лепшай і прыгажэйшай. Новыя героі кожны тыдзень у праграме «Мясцовы час». А сёння мы раскажам. Як прыцягнуць у сельскую гаспадарку моладзь, ведаюць у перспектыўнай гаспадарцы Перамонт Лёзнінскага раёна. Што клапоціць самага маладога кіраўніка сельсавета ў рэгіёне Міхаіла Камандышку і пра што марыць старшыня. Арыстакрат лясоў вяртаецца. Ферму па вырошчванні высакародных аленяў стварылі ў гарадоцкім раёне. На гарадоцкай птушкафабрыцы сёлета мяркуюць атрымаць больш за 1500 тонн мяса індычкі. Па вытворчасці гэтага дыетычнага прадукта прадпрыемства выходзіць у лідары ў краіне. Свае перспектывы птушкафабрыка бачыць у мадэрнізацыі вытворчасці і паглыбленай перапрацоўцы сыравіны. Вырошчваннем індычкі на прадпрыемстве сталі займацца 4 гады таму і за гэты час упэўніліся, што пры гаспадарчым падыходзе займацца вытворчасцю гэтага мяса выгадна. У індычкі самыя вялікія тэмпы росту. Пры належным доглядзе і харчаванні за паўгода яна вырастае да 20 кілаграмаў. Надо, чтобы был хороший питательный корм. Это первое условие. Ну и условия микроклимата должны обязательно. Температура. Вот суточная цыпленка, температура должна быть 38 градусов на сегодняшний день. Поэтому это не такие большие затраты? Это не затраты, но зато эта птица себе, я думаю, что на сегодняшний день себя окупает. На сегодняшний день из 20 птичников, которые у нас на участке расположены, 11 птицеводческих помещений уже заселены и постоянно занимаются выращиванием. Остальные в процессе реконструкции. Сутачных куранят вагой до 55 граммаў закупляюць у Польшчы. Толькі што прывезлі адтуль яшчэ каля 15 тысяч маладняку. Абслугоўваць індычак значна лягчэй. У адным птушніку іх не больш за 3-4 тысячы, у той час як бройлераў у такім памяшканні каля 20 тысяч. Зразумела, што дагледзець індычак атрымліваецца лепш, а мяса, якое лічыцца карысным і дыетычным, атрымаць больш. На долю індычкі прыпадае да 40% выручкі ад усёй вырабляемай на прадпрыемстве прадукцыі. Попыт ёсць, таму галоўнае зараз для прадпрыемства задаволіць патрэбы спажыўца. На этот год планируется еще провести модернизацию и текущий ремонт убойного цеха с увеличением производства, потому что есть востребованные такие позиции, и люди переходят к здоровому питанию, то есть как на бедро, на филе, на крыло индейки отдельно покупают только в вакууме охлажденный продукт индивидуально, кроме того, что будет углубленная и разработанная, то есть линейка у Витебского мясокомбината, но также хотят и полуфабрикаты делать у себя что-то дома, поэтому нам необходимо немного выходить на мощности, чтобы мы могли сами же предоставить данный потребителю продукт по разделке. У планах глыбокая перапрацоўка мяса індычкі. Паколькі птушкафабрыка ўваходзіць у віцебскую інтэграцыйную структуру, зараз на віцебскім мясакамбінаце распрацавалі новыя виды прадукцыі з гэтай сыравінай. Будзе з чым выходзіць і на замежныя рынкі. Разрабатывается линейка на ОАО «Витебский мясокомбинат» продуктов глубокой переработки, как паштетов, рулетов, слоек, сосисок, сарделек из мяса индейки. Есть спрос, и также сейчас поступают к нам коммерческое предложение по реализации продукции от Брестского того же мясокомбината. Они разработали, то есть целую линейку у себя из мяса индейки. Сейчас по экспорту мы ориентируемся на Российскую Федерацию, ведем переговоры с рядом предприятий и фирм Российской Федерации по реализации данной продукции. Как говорится, в бизнесе торгуемся, чтобы подороже продать, то есть не то, что первому сразу продать, а кому-нибудь найти по выгодной цене, под чем подороже, чтобы получить для себя больше прибыли. А значыць, выручаныя ад рэалізацыі прадукцыі сродкі можна будзе накіраваць на пашырэнне вытворчасці і забяспечыць прыбытковы ўзровень работы прадпрыемства. Як прыцягнуць у сельскую гаспадарку моладзь? Што затрымае маладых кваліфікаваных спецыялістаў у вёсцы? Добрая зарплата, жыллё, вопытныя настаўнікі. Адказ на гэтыя пытанні ведаюць у невялікай, але перспектыўнай гаспадарцы Лёзнінскага раёна. У Перамонце клімат для маладых спецыялістаў добры, і гэта не пра надвор'е.
Перамога, чайка, мурашка, сонейка. Такія пяшчотныя мянушкі сваім падапечным дае аператар машыннага даення Ірына Кунцевіч. На малочна-таварнай ферме ў гаспадарцы Перамонт Лёзнінскага раёна Ірына працуе 20 гадоў. Да кожнай буронкі індывідуальны падыход і ласкавае слово. Есть такие любопытные коровки. Они вот будут ходить сзади за тобой, за халат теребить. Если конфетка какая-то в кармане может. Есть такие, что любительницы сладкого, и хлебушка любят. Победа вот стоит у нас. Она должна быть первая. Она победа, поистине победа. И молока она дает очень хорошо. На 35 литров дала сотела молочка. Это телочка, учитывая. А если она вот подоится, на вторым-третьим отелом, она начнет добавлять еще больше. Дойное стадо 98 голов. Вот. А доится сейчас у нас 73 головы. Вот на каждую коровку мы доим в общей сложности по 15 литров, а на дойную по 17 литров. Конечно, коровки наши получают довольно качественные корма в достатке, концентраты получают. Ну, люблю я своих буренок. Нравится мне моя работа, нравятся мои коровы. Каждой корове надо індывідуальны падход. Сярэдні надой па гаспадарцы 5600 літраў на карову. А з ласкавым словам у Ірыны Кунцевіч атрымліваецца па 5900. Адказная работа і ў вядучага заатэхніка, асабліва калі падапечныя, як малыя дзеці. У яслях профілакторыі каля паўсотні цялят ад нараджэння да месяца. Сярэднесутачная прывага цялят больш за 510 граммов. Работа почти как с маленькими детьми. Любят телята уход, все должно быть по технологии, выпаивание, кормление. Первые дни, если мы что-то упустили, дальнейшее будет влиять как на бычков, это на привесы и на выращивание, как на телочек, это дальнейшая продуктивность. У цёплым мікраклімаце комфортна і жывёле, і людзям. Дабівацца вынікаў і паказчыкаў дазваляе выкананне тэхналогій і вось такія спецыялісты, якія з душой падыходзяць да любімай справы. Свой вопыт і энтузіязм перадаюць маладым. У майстэрнях Перамонта кіпіць работа. Ідзе рамонт тэхнікі да вясенніх палявых работ. В хозяйстве имеется два трактора 3022 энергонасыщенных, один 3522, один приобретение 2018 года, тоже благодаря МЭЗу, К-744 Кировец новый. Энергонасыщенные трактора готовы к бою, находятся в исправном состоянии. Также полностью в исправном состоянии находятся плуги. Рабочие руки гаспадарцы патрэбны. 23-гадовы Андрей Пагуляев у Перамонт прыехаў з горада. Там работу адшукаць было складана, а ў Перамонте не толькі працу по душы знайшоў, а і сям'ёй абзавёўся. Больше всего мне нравится как посевная. Это больше времени, больше заработок. Но еще скажу, что мне нравится еще ремонт техники. Это каждый раз для себя что-то новое узнаешь. Здесь меня устраивает как окружающая среда, лес, природа, скажем так. А ближе в город это суета каждый день. Падрыхтоўка тэхнікі ў Перамонте выходзіць на фінішную прамую. Гатоўнасць 85%. По тракторам и сельскохозяйственным прицепным агрегатам и машинам у нас готовность составляет 65%. Производится ремонт АКШ 7.2, агрегата для обработки почвы предпосевной, дискатора АД-600 Рубин 6-метрового, АДН-3, то, что вы уже видели, РДУ 1.5, которая будет использоваться на ранневесенней подкормке. Александр Берастоўскі у Перамонте працуе 3 гады. За плячыма чырвоны дыплом горадскай сельгасакадэміі, інстытут агароднінаводства, аспірантура, стаж работы ў Мінску. Такога выдатнага спецыяліста пакідалі ў сталіцы, а ён вярнуўся на сваю малую радзіму. Для того, чтобы закрепить молодых специалистов в сельскохозяйственных организациях, вот, в частности Лёзнинского района, необходимо, во-первых, жилищный вопрос решить, вот, чтобы обеспечивался молодой специалист с жильем. В плане нашего хозяйства по заработной плате вопросов-то в целом нету, своевременно выплачивается и достойный уровень заработной платы. Возможно, по другим все-таки заработную плату подтянуть организациям. Вот, и я думаю, народ пойдет. Но народу главное не бояться работать. Сначала всегда сложно. Вот потом, когда втянешься, это интересная работа.
Нельга не згадзіцца з Александром Берастоўскім. Маладым і самім трэба самааддана працаваць. Так, напрыклад, як гэта робіць Михаил Камандышка, самы малады кіраўнік сельсавета ў Віцебскім раёне. Заступіў на пасаду ў 28 і за няпоўныя 3 гады зарабіў аўтарытэт у мясцовых жыхароў. Стан дарог і пітной вады, догляд мемарыялаў, навядзенне парадку на зямлі, увядзенне ў абарот пустуючых надзелаў. Спіс паўсядзённых клопатаў старшыні Курынскага сельскага савета дэпутатаў вялікі. Зімовыя пейзажы Курына не перадаюць усю прыгажосць гэтых мясцін. Імклівая плынь заходняй Двіны зараз пад белым покрывам. Іншая справа летам. Калі Михаил Камандышка трапіў у гэтыя маляўнічыя мясціны, нікуды з'язджаць ужо не хацелася. Ён і яго сям'я жыхары вёскі Курына, а таму клопаты мясцовых ведае не па чутках. Для себя был выбран один приоритет – это работа с людьми и для людей. То есть все, что мы делаем, должно быть для них, для наших граждан. А вся остальная работа, она сопутствующая. На тэрыторыі Курынскага сельсавета 16 вёсак. Большасць жыхароў пенсіянеры. Затрымліваюцца і маладыя сем'і. Працоўныя рукі патрэбны агракомплексу мясцовай птушкафабрыкі. Хутка з'явяцца вакансіі. Прадпрыемства будуе новыя птушнікі. Сваіх працаўнікоў фабрыка забяспечвае кватэрамі. Спецыялісты жывуць у 3 павярхоўках. Побач медыцынская дапамога. Курынская ўрачэбная амбулаторыя пераязджае ў новае памяшканне. І малым да школы некалькі хвілін пешшу. Школа, адзначае Михаил Камандышка, гэта не проста адукацыйны цэнтр, гэта душа вёскі. Сёння ў Курынскай школе-садку 55 выхаванцаў. Дарэчы, некалькі гадоў таму установа размяняла стагоддзе. Вучні і настаўнікі – першыя памочнікі сельсавета ў справе захавання памяці. Яны даглядаюць брацкія могілкі і мемарыялы, якіх на курынскіх землях 10. А яшчэ беражліва захоўваюць звесткі пра гераічны подзвіг продкаў. У гэтых мясцінах ваяваў і загінуў легендарны партызан, герой Советского Союза Михаил Сельницкий. Традиционно здесь в нашей школе развито именно гражданско-патриотическое воспитание. И школа ведет огромную работу в данном направлении, занимается поисковой работой, занимается собиранием музейных экспонатов. Разам са школай старшыня Курынскага сельсавета плануе рэалізаваць яшчэ адну ідэю. Дзякуючы будаўніцтву Віцебскай гідраэлектрастанцыі вады ў рацэ стала болей. Можна будаваць прыстані і праводзіць водныя турыстычныя паходы для гасцей і мясцовых. Парадак на зямлі – паўсядзённы клопат сельсавета. Пустуючыя плошчы вызваляюць ад хмызняку і шукаюць надзелам гаспадароў. Немалую часть пустующих земель передаем под сельскохозяйственные земли. Последние цифры – это 16 гектар в деревне Михалково и 7 гектар в деревне Остраевские. Поступова вырашаецца праблема пітной вады. Цэнтральнае водазабеспячэнне ў 5 вёсках. Водаправодныя сеткі старыя, патрабуюць рамонту. Сёлета новыя трубы пракладуць па вуліцы Зарэчнай у Курыне. Патрэбы жыхароў лепей за другіх ведаюць старэйшыны вёсак. Яны дарацца старшыні сельсавета і правая рука ў вырашэнні надзённых праблем глыбінкі. Уладзімір Смолка на грамадскай пасадзе не першы год. Ён і дэпутат мясцовага савета. Са старшынёй сельсовета на сувязи 7 дзён на тыдні. Вопросов в деревне много. Начиная от снега и кончая качество воды. Это работа в первую очередь председателя, а мы являемся помощниками его. Я скажу прямо, такому председателю хочется помогать, видя его старания, видя желание работать. За няпоўныя 3 гады работы Михаил Камандышка зарабіў аўтарытэт сярод жыхароў. Гаворыць, сакрэт няхітры. Проста трэба любіць сваю работу і быць адказным за словы і справы. Купіць домік у вёсцы, стварыць аграсядзібу або пашырыць магчымасці свайго бізнесу. Набыць пустуючыя пабудовы пад розныя мэты дапамагае камітэт дзяржмаёмасці Віцебскага аблвыканкама. У сакавіку тут выстаўляюць на таргі амаль 50 аб'ектаў. Пры гэтым больш чым на 10 пабудоў першапачатковы кошт зніжаны на 80%, а 18 будынкаў прадаюцца ўсяго за адну базавую велічыню. У іх ліку дзіцячыя садкі ў Віцебскім раёне, школы ў Глыбоцкім і нават казармы у Лепельскім. У Аршанскім раёне свайго гаспадара чакае комплекс будынкаў базы адпачынку Дзевіна, а ў Бешанковіцкім комплекс былога аздараўленчага лагера «Арлёнак». Больш падрабязную інфармацыю можна знайсці на афіцыйным сайце Камітэта дзяржаўнай маёмасці аблвыканкама ў раздзеле «Аўкцыёны» і па тэлефоне, які вы бачыце на экране.
Ферма па вырошчванні высакародных аленяў працуе ў гарадоцкім раёне. 4 гады таму прадпрыемства «Алавія Гарадоцкая» пачало ўтрымліваць і разводзіць гэтую дзікую жывёлу. Ушчыльную заняцца оленегадоўляй тут вырашылі не выпадкова. Гарадоцкія мясціны вельмі прыдатныя для гэтай справы. Каб стварыць уласную ферму, доўгі час вывучалі шматгадовы вопыт замежных фермераў. Сваімі сіламі пабудавалі вальеры. У Літве закупілі каля 130 асобін і ўжо зараз пагалоўе дасягае 400. Здавалася б, жывёла корміцца з рук чалавека, аднак ручной так і не стала, заўважаюць у гаспадарцы. Работнікі добра ведаюць нораў аленя, таму не дазваляюць сабе свавольстваў з гэтым зверам. Абмяжоўваюцца належным доглядам і строгім ветэрынарным кантролем. Ведется список рождения, самцы, самки, потом разделяется по вольерам, опять же. И отдельно, вот, допустим, в этом вольере самцы у нас. Есть вольер для сигареток, для самок. Каждую весну-осень идет разделение, сортировка. Летась на гарадоцкай аленей ферме продали 60 асобін. Сёлета мяркуюць паставіць паляўнічым гаспадаркам краіны не менш за 100 аленяў. Грацыёзная жывёла, якая некалькі стагоддзяў таму была ўпрыгожваннем беларускіх лясоў, зноў вяртаецца на сваю зямлю. Прыгожы грацыёзны алень – арыстакрат лясоў. Гэтыя дзіўныя стварэнні надзвычай разумныя. Гордыя алені – сімвал высакароднасці. Нездарма яны ўпрыгожвалі гербы арыстакратаў і рыцараў. Час развітвацца. Цікавыя гісторыі, новыя героі, іх справы і поспехі. Праз тыдзень у праграме «Мясцовы час».